Кнігі без літар на камунікат.орг. Добрый дзень. Сёння ў нас з вами такая цікавая тэма, як забароненыя і ненатуральныя сексуальныя дачыненні ў Вялікім княстве літоўскім. І якраз пра гэтую тэму я буду расказваць з пункту гледжання тагачаснага грамадства, таму што у кожным грамадстве выпрацоўваецца свой падыход да сексуальных адносінаў, да таго, што можна, што нельга, з кім можна і ў якіх варыяцыях. Таму, канешне, у гэтым плане Вялікае княства літоўскага мела свае асаблівасці. Формы абмежавання звычайна уводзяцца праз дзве рэчы. Першая – гэта заканадаўства, і другая рэч – гэта рэлігія. Часамі да пэўных момантаў можа яшчэ далучацца традыцыя і звычаі па прынятых нормах адносінаў. У першую чаргу, калі мы пачынаем з заканадаўства, то заканадаўства Вялікага княства літоўскага ў першую чаргу кіравалася статутамі 29, 66 і 88 года. Пры гэтым заўсёды гаворвалася, што калі не хапае пэўных заканадаўчых нормаў, то можна было звярнуцца да хрысціянскіх нормаў. Звярталіся да караліны, звярталіся да магдыбургскага права. Наўпрост статуты ніколі не рэгулявалі сексуальныя дачыненні і, напрыклад, ніколі не казалася, што вось гэта можна, гэта нельга. У большасці выпадкаў пэўныя нюансы агаворваліся, таму што, канешне, заканадаўства Вялікага княства літоўскага было ў першую чаргу свецкае. І агаворвалі на такія моманты, як невенчаны шлюб, як шлюб паміж сваякамі, як бігамія, ускосна-дашлюбныя дачыненні, пералюб. І секс праз гвалт і таксама прастытуцыю. То есть гэта такія рэчы, якія, в прынцыпе, не ўспрымаліся грамадствам, на пэўны момант паўплывала рэлігія. І таму гэта катэгорыя адносілася да забароненых сексуальных дачыненняў з пункту гледжання заканадаўства. І невенчаны шлюб, напрыклад, в прынцыпе, ён існаваў у Вялікім княстве літоўскім вельмі доўгі час, і існаваў ён паміж шляхцічамі і ў шляхецкім асяроддзі, і ў мяшчанскім, і ў сялянскім асяроддзі, але так як шляхце трэба было ўваходзіць у вышэйшае грамадства, то сярод найвышэйшага грамадства быў заўсёды венчаны шлюб у 16 стагоддзі. У шляхты павятовай сустракаецца невенчаны шлюб, прычым развод у невенчаным шлюбе было браць значна прасцей, яго бралі у свецкім судзе, пісаліся такія лісты на разлучэнне, што выклікала негатыўную рэакцыю ў царквы, таму што ў выніку царква не атрымлівала грошы, таму што царква атрымлівала сваю частку пры заключэнні шлюбу і пры атрыманні развода. Таму існаванне невенчанага шлюбу увесь час выклікала супраціў, таму што царква не мела даходы. Это нічога такога звышнатуральнага, проста бізнес. Калі мы берем сялянскае асяроддзе, то там была сітуацыя яшчэ горш. У першую чаргу яно залежала ад наяўнасці храма. І калі гэты храм знаходзіўся далёка, то зразумела, што сяляне не мелі той матэрыяльнай магчымасці, каб кудысьці паехаць. І таму атрымлівалася, што яны проста ў першую чаргу рабілі такую рэч, як вяселле, якое замацоўвала іх адносіны. І таму невенчаны шлюб, па вялікаму рахунку, ён мала чым адрозніваецца ад венчаных. Людзі жылі, у гэтым шлюбе яны мелі сексуальныя дачыненні, нараджалі дзяцей. Аднак, напрыклад, для шляхецкага асяроддзя такія дзеці называліся бенкартамі і пазбаўляліся далі маёмасці. Хаця у дакументах сустракаецца інфармацыя пра наяўнасць такіх дзяцей, і гэтыя дзеці нават не адсоўваліся ад спадчыны. Наступная рэч, якая рэгулявалася, гэта у заканадаўстве было забаронены шлюбы паміж сваякамі. Адпаведна, гэта была і забарона па сексуальныя адносіны паміж сваякамі. Спецыяльна распісвалася ў другім і трэцім статуце сістэмы сваяцтва, па якім не можна было браць шлюб. І ў гэту сістэму сваяцтва ўключаліся дваюрадныя
браты, сёстры і гэтак далей. То есть 4-я ступень сваяцтва, па сутнасці, пасля только дазваляліся мець шлюбныя дачыненні. Для таго, каб такой шлюб заключыць, звярталіся да духавенства, таму што гэта шлюб, тут уже было не толькі сваяцтва кроўнае, але сваяцтва і духоўнае, таму на такія шлюбы звярталіся за дазволам, і часта іх атрымлівалі. Напрыклад, Балагусаў Радзівіл быў жанаты са сваёй сваячніцай, ён на гэта атрымліваў дазвол і гэтак далей. І такія рэчы, як бы сваяцкія адносіны, якія праходзілі ў шлюбныя, яны мелі месца. Наступны момант гэта была бігамія. Бігамія ў тыя часы, па сутнасці, не так складана было мець сям'ю ў 2 месцах, таму што калі чалавек пераязджае, або, напрыклад, як мы можам уявіць сітуацыю, мешчанін, які жыве ў адным горадзе, на гандаль ездзіў у другім, не так складана завесці 2 сям'і. У тыя часы вельмі цяжка было зафіксаваць, хто дзе жыў, і таму такія адносіны заводзіліся. Але калі яны выкрываліся, то такія рэчы разглядаліся у духоўным судзе і маглі, напрыклад, чалавека, мужчыну вярнуць да першай сям'і. І ў гэтым плане гэта было такой момант важны. Калі гэта выкрывалася, то адназначна шла рэакцыя ў судзе. Дашлюбныя адносіны. Дашлюбныя адносіны таксама мелі месца, але яны не забараняліся катэгарычна. Вынік дашлюбных адносінаў гэта, як правіла, былі пасля наступства дзеці. І дашлюбныя адносіны, яны кардынальна адрозніваюцца, напрыклад, ад адносінаў у невенчаным шлюбе. Гэта проста маглі быць выпадковыя адносіны, там маглі быць і рэгулярныя, але гэта не сумеснае пражыванне. І дашлюбныя дачыненні яны мелі месца практычна ва ўсіх асяроддзях. Вельмі часта сустракаецца дашлюбнае дачыненне, калі шляхта мела стасункі з сялянкамі, сялянкі або падданыя. Яны пасля нараджалі дзяцей, і такія выпадкі, як правіла, маглі прыводзіць і да забойства дзяцей, бо дзіцё было непажаданае. І в адным з судовых выпадкаў жанчына, якая нарадзіла ад маладога паніча дзіцёнка, яна яго проста забіла, дзіцё это знайшлі, і яе пасля быў прысуд да смяротнага пакарання. І такія рэчы сустракаліся не толькі ў Вялікім княстве літоўскім, дзе-то забойства гэта якраз была вельмі распаўсюджаная рэч для ліквідацыі непажаданых адносінаў і непажаданых вынікаў тых сексуальных адносінаў. Да шлюбных адносінаў, па сутнасці, ставіліся, можна сказаць, з аднаго боку даволі проста, пакуль гэта не прыносіла небяспечныя розныя сітуацыі. І, напрыклад, калі мы гаворым пра дашлюбныя адносіны, то Ян Храпавіцкі пісаў пра свайго сына Крыштафа, што ён замест таго, каб ісці на вайну, кахаецца з пані Замойскай на варшаўскім бруку. У гэтым плане, калі ён зрабіў эту заўвагу ў сваім дзённіку, ён не асуджаў яго каханне, а асуджаў то, што ён гультай б'е лынды замест таго, каб ваяваць за радзіму. І ў гэтым плане як бы бачна, што дашлюбны вопыт сексуальны ён меўся у шляхецкім асяроддзі, асабліва на выездах, і вельмі часта перад тым, як ажаніцца, шляхцічы яны ў гэтым плане ўжо былі спрактыкаваныя. Наступны момант, на які бы варта было бы звярнуць увагу, гэта менавіта звязаныя адносіны з пералюбам. І гэта такой момант, які адназначна рэгуляваўся у заканадаўстве, і якраз пакаранне гэта было смяротнае пакаранне за пералюб. І нават калі муж заставаў жонку і раз'юшаны забіваў каханка, то ён вызваляўся ад адказнасці. Увогуле, за пералюб і ў магдыбургскім праве было смяротнае пакаранне таксама.
І сказаць, што ў тыя часы не было пералюбаў, гэта, напрыклад, перабольшванне, таму што калі мы пачынаем глядзець гісторыю, то практычна пералюб ён сустракаецца у многіх саслоўях, гэта і шляхецкае, і мешчанскае, і сялянскае, і нават сярод вялікіх князёў літоўскіх. Часамі гэтыя скандалы, звязаныя са шлюбнай здрадай, яны вельмі падрывалі рэпутацыю. І тут варта адзначыць, што сустракаюцца выпадкі і звязаныя з Ягайлай, які быў жанаты на Соф'і Гальшанскай. Яе падазрывалі у здрадзе, таму што была вялікая розніца ва ўзросце, а яна нарадзіла 3 сыноў, і справакаваўся цэлы скандал, прычым гэты скандал вельмі моцна падагрываў Вітаўт. Таксама аб шлюбнай здрадзе і у асяроддзі радзівілаў сустракаюцца выпадкі. І здраджвалі як мужчыны, так і жанчыны. І тут знакамітыя асобы ў гэтым плане былі задзейнічаны, і, напрыклад, тая ж самая Зоф'я Слуцкая, яна абвінавачвалася ў шлюбнай здрадзе, і яе каханак пасля быў прыцягнуты не да менавіта адказнасці за пералюб, а за іншыя рэчы. Тое ж самае знакаміты выпадак, апісаны Янам Середыкам, гэта Мікалай Крыштаф Дарагастайскі, які абвінавачваў сваю жонку з роду Радзівілаў у шлюбнай здрадзе, і ён выязджаў, а на гэты час яна мела адносіны са шляхцічам з яго асяроддзя. І прычым пасля, калі праводзіліся розныя апытанні, і ёй служанка прадастаўляла памяшканне для шлюбных здрадаў і гэтак далей. Ну і сам Мікалай Крыштаф Радзівіл Дарагастайскі скардзіўся яе сваякам, казаў, што я ўжо ў такім узросце, што Амур не адкрывае свае дзверы. А яна апраўдавалася, што вельмі хацела дзіця, а ад мужа ніяк не магла зацяжарыць. То есть, ён настойваў на разводзе, но пасля атрымалася замірыць сітуацыю. Развод, канешне, у гэтым плане, калі яшчэ там фігуравала шлюбная здрада, гэта адназначна было супраць рэпутацыі Радзівілаў, і такія рэчы замаўчваліся. Ну і калі мы пераходзім, напрыклад, да іншых саслоўяў, то шлюбныя здрады яны сустракаліся і сярод мяшчан. У мяшчанаў гэта атрымлівалася па-рознаму. За шлюбную здраду можна было атрымаць як смяротнае пакаранне, так і можна было і прабачэнне атрымаць. І гэта ўсё залежала ад падыхода пакрыўджанага боку. Напрыклад, у Магілёве сустракаюцца выпадкі, калі муж быў злоблены на гарачым учынку, і адразу з каханкай яны патрапілі да ката і былі да смяротнага пакарання прысуджаны. Больш цікавы атрымаўся выпадак у Берасці. Лукаш Памаранскі падаў скаргу на сваю жонку, што яе шлюбная здрада выявілася, калі былі пахаванні, і яна там дзе-то на гарышчы з кімсьці яму здраджвала. Калі яе выкрылі, яна збегла ў раён, дзе пражывалі прастытуткі. Ну і пасля ён пачаў супраць яе ініцыіраваць справу і ў духоўным судзе, і ў Магдыборгскім праве было пададзена. На выніку ёй пагражала смяротнае пакаранне. Самае цікавае, што там жа ў судзе было пасля зафіксавана цэлы ліст, у якім апісвалася, чаму іх замірэнне, і яна брала на сябе абавязак замірыцца з мужам. І сярод гэтага абавязку было то, што яна будзе хадзіць увесь час у чорным, яна не будзе ўжываць алкаголя, акрамя як піва раз на тыдзень і гэтак далей. І калі яна парушыць гэтыя ўсе правілы, то вся яе маёмасць адыходзіць мужу. Яшчэ адзін выпадак, гэта была Раіна, мяшчанка гарадзенская, якая была дачкой ката, і яна была злоўлена, прычым не адзін раз яе бачылі, як яна з гарадзенскім жыдам здраджвала свайму мужу.
І гэта такой цікавы момант, што яе не з першага разу, калі яе пабачылі, а не адзін раз. І тут апошні раз гэта было, яна была ў полі, якое належала касцёлу. Можа быць, і гэта стала апошняй кропкай, я не ведаю, але у выніку яе прысудзілі да смяротнага пакарання. Яшчэ адзін не менш цікавы выпадак, гэта быў у сялянскім асяроддзі, напэўна, ён бы ніколі не выкрыўся, калі ў выніку шлюбнай здрады не згарэлі сялянскія дамы. У вёскі Цесава была такая сялянка Пелагія, і на яе цэлая група сялян падала скаргу, бо з-за яе восенню згарэў цэлы шэраг дамоў сялянскіх. І гэта рэальна вялікая страта. Калі сталі разбіраць гэту сітуацыю, апынулася прыдзіўная рэч, што яна мела пералюб з братам свайго мужа, а муж пра гэта даведаўся, выгнаў яе з хаты, а гэта была восень, яна стала паліць поле, у выніку згарэлася поле і згарэлі дамы. Калі это сталі разбіраць на капету, сталі патрабаваць ёй смяротнае пакаранне. Яе каханак казаў, што прасіў, маліў, што не вінаваты, што яна сама. Яна казала, што ён яе згвалтаваў. Ну, у выніку атрымалася так, што смяротнае пакаранне прысудзілі на іншую меру, яе проста выгналі з мясцовасці. Но улічваючы на той час, што гэта была восень, і то, што пакаранага за такі ўчынак проста выганяюць, ніхто нідзе не прымае, то па сутнасці яе выгналі і скаралі на доўгую і галодную смерць, улічваючы, што восень пачыналася зіма. Наступныя забароненыя дачыненні гэта была прастытуцыя, і толькі ў 3 статуце была уведзена спецыяльная норма, якая была супраць прастытутак і якая была супраць тых, хто займаўся зводніцтвам. Яны, напрыклад, маглі прастытуткі карацца на смерць, не толькі на смерць, на выгнанне і гэтак далей. І такія рэчы у практыцы сустракаюцца, напрыклад, у войску, таму што ў войску былі спецыяльныя гетманскія артыкулы, якія казалі, што не можна знаходзіцца на тэрыторыі лагера вайсковага прастытутак. І за гэта і сустракаліся выпадкі, калі яны выганяліся з войска або караліся, а пасля выганяліся. Таму як бы прастытуцыя, яна больш квітнела ў гарадах, і зразумела, што з пункту гледжання хрысціянства яна адносілася да ганебных справаў, але сказаць, што, напрыклад, у Вялікім княстве літоўскім мэтанакіравана пераследавалі прастытутак, то гэта нельга. Яны у асноўным былі ў буйных гарадах, яны карысталіся, пэўныя з іх пасля выходзілі замуж, і да іх звярталіся рознай катэгорыі асобы, і мяшчане, і шляхта, і гэтак далей. Таму у гэтую з'яву яе па сутнасці забараніць і вынішчыць было немагчыма. Сэксуальныя адносіны праз гвалт, менавіта згвалтаванне, гэта былі катэгарычна забароненыя адносіны, за якіх адназначна было смяротнае пакаранне. Пакаранне магло быць змягчана, калі жанчына выходзіла замуж за гвалтаўніка. І тады это пакаранне адмянялася. Чаму менавіта згвалтаванне так каралася? Таму што па сутнасці лічылася, што гэта напад і на маёмасць, таму што шлюб праз гвалт або умыканне жанчыны, гэта такім чынам без згоды бацькоў, а за жанчынай яшчэ быў пасаг, то такім чынам гэта было як бы дзеянне накіраванае супраць сямейнай маёмасці. Зразумела, што гэта мала каго спыняла, зразумела, што такія выпадкі вельмі часта былі. Гэта было часта, калі праходзіла войска, і войска і чужое, і сваё, адназначна, это агрэсіўна паводзіны мужчыны, якія вельмі часта нападалі на жанчын. Таксама гэтыя выпадкі здараліся і нават ад блізкіх людзей, нават часамі можна было пайсці да кагосьці ў госці, быць згвалтаванай. І такія рэчы сустракаюцца.
Адзінае, што заўсёды была ў практыкі праблема доказу. І даказаць, як гэта здарылася, можна было, калі ты крычала, калі ты адразу паказала знакі гвалту. Калі прайшоў пэўны перыяд, гэта ўжо было даказаць проста немагчыма. Таму судовыя выракі, яны не заўсёды былі на карысць ахвяры. Не заўсёды жанчыны падавалі гэтыя скаргі. І таму, з практыкі права, тут гэта адна з такіх вельмі складаных спраў, і не заўсёды гэтыя выпадкі даводзіліся да канца, і нават у дакументах не заўсёды можна прасачыць, як гэтыя рэчы менавіта даходзілі ўжо да канца, то есть ад скаргі да судовага выраку. Наступны момант, які адносіўся да такіх рэчаў ненатуральных і які не асоба прыймаўся ў грамадстве, гэта былі адносіны аднаполага плану, як гомасексуальныя і лесбійскія. Сказаць, што ў Вялікім княстве літоўскім гэта была распаўсюджаная з'ява, это нельга сказаць, таму што, напрыклад, калі мы берем Італію, то там былі адмысловыя суды створаны супраць гомасексуальных адносінаў. І якраз гэтая рэч больш уласціва была ў грамадствах, дзе моцная сегрэгацыя. Напрыклад, адносна Турцыі заўсёды пісалася, у нас выходзіла цэлы шэраг старадрукаў, прысвечаных розным краінам, і пра Турцыю пісалася, што там квітнее навука Платона. То есть это адназначна аднаполыя адносіны. У Турцыі мы ведаем, што была моцная сегрэгацыя, што у тым ліку гарем, где былі аднаполыя падзел грамадства. Тое ж самае замежнікі часта выказваліся пра аднаполыя стасункі ў Расіі, таму з'ява мела месца. Адносна ВКЛ я не змагла знайсці такіх судовых выракаў, пакаранняў, але, напрыклад, пра пэўных асобаў з гісторыі ВКЛ згадвалася пра іх гомасексуальныя дачыненні, напрыклад, пра вялікіх князёў літоўскіх і польскіх каралёў. Гэта, напрыклад, як Генрых Валеза, як Сабескі. Самы знакаміты выпадак, які апісваецца ў літаратуры, гэта ўжо 18 стагоддзя, звязаны з Янушам Сангушкам. І таму у гэтым плане сказаць, што у нас былі такія ж самыя працэсы, як у Еўропе, то тут не. Нават калі дзе-то былі такія сексуальныя дачыненні, адназначна гэта хавалася, таму што традыцыйныя шляхецкія веды, яны базаваліся менавіта на такіх момантах патрыархальных, адносіны мужчыны і жанчыны, ніякія іншыя. Таму ухваленне пэўных аднаполых адносінаў, то нават у літаратуры гэта у нас вельмі і вельмі ускосна можна прасачыць. Яшчэ адна форма дачыненняў, якую лічылася і ненатуральнай, і забароненай, гэта заафілія. І дзякуючы маім калегам з архіваў атрымалася выявіць дзве справы, яны адносяцца да слуцкага рэгіёну. І самае цікавае, што гэта якраз дачыненні звязаныя з катэгорыяй мужчын, якія заўсёды звязаны па сваей працы з жывёлы. І гэта зноў жа там паказальны такой момант быў, калі выявілі гэты выпадак, што менавіта тады, калі чалавека засталі, як тады называлася, на гарачым учынку, калі непасрэдна злавілі падчас сексуальных адносінаў жывёлы. Ну і калі ўжо пачалася раскручвацца справа, то ў адным і другім выпадку яны расказвалі свой вопыт кантакты з жывёлы, і выяўлены якраз это было і ў адным і ў другім выпадку гаспадарамі. Адмысловага артыкула у нашым заканадаўстве не было, звярнуліся да Караліны, і кодэкс Караліны там адназначна прапісваў смяротнае пакаранне. Абодва хлопца былі маладыя, і з пакарання там было праз спаленне, але было зроблена наступным чынам, каб не было пакутлівая смерць, іх спачатку
мячом забілі, пасля ўжо выканалі іншы прысуд. Таму вось з пункту гледжання заканадаўства я пералічыла асноўныя моманты. Прычым для рэгулявання тых момантаў, якія ў нас не прапісаны заканадаўствам, як заафілія, маглі таксама і па гомасексуалізму маглі звяртацца да іншых крыніц. Калі мы бярем пад увагу яшчэ і рэлігію, то рэлігія ў гэтым плане таксама моцна ўплывала на сексуальныя адносіны. І, напрыклад, калі мы бярем рэлігійныя забароны, то па сутнасці адзіны выпадак, калі рэлігія дазваляла сексуальнае дачыненне, гэта менавіта для працягу роду. Далей рэлігія катэгарычна забараняла ўсё тое, што я вам пералічвала. Гэта невенчаны шлюб, гэта бігамія, гэта шлюбы паміж сваякамі, пералюб, дашлюбныя дачыненні, гэта прастытуцыя, гэта шлюб праз гвалт. Но акрамя гэтага, у рэлігійных тэкстах мы можам сустрэць такой цікавы момант, як рэгуляванне і саміх сексуальных практык. То, чым заканадаўства не займалася, а менавіта займалася рэлігія. Дык вось яна лічыла ненатуральныя дачыненні і ненатуральныя пэўную катэгорыю сексуальных практык. І да гэтых практык яно адносіла як аральны, анальны секс, як неадпаведныя позы. Адпаведная поза была толькі адна місіянерская, а все астатнія варыяцыі лічылася гэта тое, што ненатуральна, і тое, што паміж сабою мужчына і жанчына не павінны практыкаваць. Па сутнасці, рэлігія хрысціянская, она лічыла, што сексуальныя адносіны павінны быць толькі ў шлюбе, толькі для нараджэння дзяцей. І, напрыклад, асабліва ў каталіцтве прапісвалось такія моманты, што калі гэта былі святы, пасты, калі перад службай, калі там побач з храмам і так далей, то быў цэлы спіс, калі не можна было займацца сексам. Таму рэлігія, нават у споведзях у прыхажан задаваліся такія пытанні пра сексуальнае дачыненне, ці, напрыклад, быў вопыт групавых сексуальных дачыненняў, ці былі якія-то там дачыненні аднаполыя і так далей. Гэта ўсё маглі у людзей запытаць падчас споведзі. І пасля, напрыклад, у праваславі было цэлы шэраг пакаранняў за гэта. Напрыклад, за пэўнае сексуальнае пакаранне маглі адлучыць ад царквы, там год не ўваходзіць у царкву за пэўнай катэгорыі сексуальных дачыненняў і гэтак далей. Такім чынам, практыка жыцця ў Вялікім княстве літоўскім, сексуальныя дачыненні, яны ўплывалі і іх рэгулявалі праз заканадаўства і праз рэлігію. І калі асоба парушала заканадаўства, то за пэўныя парушэнні пагражала смяротнае пакаранне. Аднак, калі яна практыкавала неадпаведныя сексуальныя практыкі з пункту гледжання рэлігіі, то тут ужо было рэлігійнае пакаранне. Аднак, ці заўсёды гэта пакаранне дасягала сваёй мэты, ці заўсёды усе атрымлівалі пакаранне, гэта дакладна прасачыць статыстыку не падаецца магчымым, таму што, напрыклад, усе сексуальныя парушэнні, гэта якраз фіксаваліся гродскія суды і магістрат. Магістрат захаваўся ў асноўным, магістрацкія кніжкі розных гарадоў, гэта ўжо другая палова 18 стагоддзя, в асноўным 18. А рэлігійныя пакаранні – гэта яшчэ больш цяжкая рэч для выяўлення і класіфікацыі, таму што, па сутнасці, у царкве павінны былі весціся адпаведныя кніжкі, дзе запісвалася, калі чалавек спавядаўся, якія былі пакаранні і гэтак далей. То такія дакументы проста немагчыма было выявіць. У духоўных судах, потому што і духоўныя суды не захаваліся на сённяшні дзень, толькі ў пэўных выпісах мы, напрыклад, сустракаем звязаныя з разводам. А вось калі какие-то неадпаведныя сексуальныя рэчы, это яшчэ больш рэдкія выпадкі, якія можна знайсці у дакументах. Таму, падсумоўваючы, хачу адзначыць, што
У Вялікім княстве літоўскім былі розныя варыянты сексуальных паводзінаў, наяўнасць розных рэчаў, звязаных і з гвалтам, і з пералюбам, і з іншымі рэчамі, не азначае, што грамадства Вялікага княства літоўскага было паталагічным. Яно азначае адну вельмі простую рэч, што у Вялікім княстве літоўскім былі розныя варыянты сексуальных паводзінаў, і адназначна асуджаліся гвалтоўныя сексуальныя паводзіны, але нормай лічылася менавіта шлюбныя дачыненні і сексуальныя дачыненні менавіта ў сям'і. Дзякуй за ўвагу.